У сэрцы палескага краю, на выспе з пяску між балот, ёсць вёска адна, гарадная, жыве ў ёй славуты народ. Гаршкі каб павесці на сёлы, да вечара з ранняй зары. Тут круцяць ганчарныя колы аматары глін ганчары. Абапал высокай сцяною сяло акружылі бары. Тут летам, асенняй парою грыбоў колькі хочаш бяры. Добры дзень! Сёння вы пабываеце ў славутай гасціннай вёсцы Гарадная. Тут вы сможете дакрануцца да святая святых усіх гарадзенцаў ганчарнага ремаства. Я запрашаю вас у галерэю ганчароў. Ганчарства вялікай раскошы не прыносіла, але магчымасць пражыцця гарантаваў. У Гарадной бытаваў звычай выходзіць замуж за таго, хто валодаў сакрэтамі ганчарнага рамяства. Можа, таму тут і склаліся цэлыя дынастыі ганчароў. А зараз знакаміты майстар Васіль Андрэевіч раскажа, як робяць гаршкі. Ну, для таго, каб зрабіць ганчарны выраб, патрэбна у першую чаргу адцэнтрыраваць гліну. Вот. Ну, для таго, каб яна яшчэ больш была роўна прыбітая, адцэнтрыравана, ён з дапамогай рук стараецца утрымаць гліну на сярэдзіне. Ён выцягвае яе конусападобным такім, ну, у выглядзе конуса усечанага. Это першы этап. Калі гліну адцэнтрыраваў ганчар, а затым вялікімі пальцамі углубляемся ў сярэдзіну. Ну, для этого крыху обороты меньше робім и углубляемся по центру в середину. Ну, это навык, які складваецца на працягу многих и многих практыкаванняў. Наступны этап это цягванне цыліндра ўверх. Вот. Ну, майстар размяшчае рукі так, каб адна з іх была ў сярэдзіне, это звычайна левая рука. І так за некалькі прыёмаў ён дабіваецца выцягвання цыліндра на патрэбную вышыню. І так вот за 2-3 прыёмы ён выцягвае цыліндр з гліны. І далей ужо пачынаем фармаваць той выраб, які нам задуманы, допустим. Майстар дабіваецца трэбнай формы. Майстар адчувае пальцамі сваімі, дотыкам пальцаў, таму што все-таки, калі, будем так говорить, межы пашырэння ёсць, калі ты, не дай Бог, не адчуваеш этого таўшчыні сценак, то ты можаш і парваць выраб. Што наш гаршок сфарміраваны, ён круглай формы, шарападобны. Вот, тады пачынаю чысціць з дапамогай вот такой прылады, якая у нас называется ножик. Ну, наогул, у навуковай літаратуры это стэк. Вот. Я стеночки выгладжваю. Апошняе, что после шлифования, это можно нанести некий декор. Линии вот такие. Одна линия наносится, допустим, другая линия побач, третья линия. О, три линии. Далей маглі ісці хвалістыя лініі. Зноў жа на невялікай хуткасці ганчар наносіў такія вот хвалістыя лініі. А апошні этап это, конечно, зразанне гаршка і здыманне яго з круга. Вот мы зразаем з дапамогай лескі або тонкай проволоки і здымаем яго. Вот. Вот гаршок зняты, гатовы выраб. Маёй мэтай было сесці за ганчарны круг і зрабіць хаця бы місачку. За ганчарны круг села, камячок гліны пачаў ператварацца ў нейкі ганчарны выраб, але не заўсёды ўдаецца яго зняць з ганчарнага кола, а гэта справа складаная. Далей ідзе этап апальвання. Трэба падняць тэмпературу не менш за 800 градусаў, а дакладна 875, ну, звычайна 70-75, вот, прыкладна так. Ну, для этого у нас служаць электропечи, у якіх дастаткова уключыць праграму, там три праграмы есть, да, і яна сама прагравае і выпальвае. Выпальванне адбываецца на працягу где-то прыкладна 4 гадзін. 4 гадзіны. Поэтому я зараз вам прадэманструю, як гэта робіцца. Печ у нас вертикальной загрузки, круглая, да, она так и называется, мыс горн, то есть, ну, назва амаль што такая. Наша традыцыйная горон – это печь для абпальвання гаршкоў. Вот, сырыя вырабы мы загружаем у печь. Ну, у шахматным такім парадку, можна сказаць. Звычайна у некалькі, так сказать, этапаў. Спачатку на ніз ставім большыя, потым меншыя вырабы. Паступова запаўняем печь. Ну, вот вырабамі, не знаю, больше. Прыкладна праз 4 гадзіны она набирает температуру 870 градусов. Тогда отключаем и достаем вырабы. Першы выпал закончился. Другі выпал — это калі мы ну, вырабы глазуруем, то есть покрываем, вот, дарэчы, яны пакрытыя палівай шэрага колеру, а пры выпальванні гаршок атрымліваецца вот такі вот гладкі, бліскучы. Правда, тэмпература ўжо трэба падымаць вышэй, не 870, а 1070 градусаў. Зараз мы з вамі завітаем у музейны пакой. Вось гэтаму гаршку ўжо каля 300 гадоў, многае ён перажыў. А ў гэтага гаршка паляка пачатку 20 стагоддзя свая гісторыя. Прынеслі яго старенькая бабулька і наказала берагчы таму, што ён выратаваў яе і яе дзяцей ад голаду ў годы вайны. Яна паведаміла аб тым, што, уцякаючы ад немцаў, насыпала ў яго пуд збожжа і закапала пад печку. Калі праз 2 гады вярнуліся з бежанцаў, хату немцы спалілі, а якая радасць была ў жанчыны траіх дзяцей, калі гаршок са збожжам аказаўся на месцы. Натуральна, абмен гатовых вырабаў на збожжа выклікаў арыгінальную метралогію назваў ганчарных вырабаў, якая захавалася да нашага часу. Вось гэта самы маленькі гаршочак, мамзель, ён умяшчаў да 1 кілаграма збожжа. Вось гэта злівач, ён умяшчаў да 2 кілаграм збожжа. Захоўваецца тут і памяць аб людзях, легендах. На гэтай фатаграфіі вы бачыце майстра ганчара Мацвея Пячорка, які, не маючы правай рукі, рабіў гаршкі левай. На базе цэнтра ганчарства ўжо праведзена 4 міжнародныя пленэры ганчароў. Зараз мы пройдзем у выставачную залу, дзе прадстаўлены лепшыя работы, і я запрашаю вас пазнаёміцца з імі. Геаграфія удзельнікаў пленэраў вельмі разнастайная. Гэта і госці з Польшы, з Даніі, Швецыі, Літвы, Малдовы, Украіны, Грузіі, а больш за ўсё з Расіі і Беларусі. Сярод экспанатаў вы ўбачыце не толькі ганчарны посуд, але і сувенірныя вырабы, фігуры звяроў, птушак, прыгожыя вазы. Вось гэты шэдэвр прывёз да нас Джамал Балаташвілі з Грузіі. Стварэнне цэнтра ганчарства важны, неабходны і своечасовы крок у захаванні і папулярызацыі ганчарнага рамяства. Рамяство прываблівае дзяцей, моладзь не толькі з вёскі, але з іншых куткоў Столеншчыны, Пінскага раёна і іншых мясцін. Дзякуючы цэнтру ганчарства аб вёсцы і аб ганчарах ведаюць далёкага за межамі Беларусі.